чаму арыштавалі спевака Алексея Хлястова, а таксама што вядома пра чарговую масавую аблаву беларускіх сілавікоў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора Лукашенко, адказваючы на пытанні сваіх прапагандыстаў, традыцыйна не прайшоў міма тэмы вайны ва ўкраіне і меркаванага ўцягвання ў яе Беларусі. Па яго словах, у гэтым няма ніякай неабходнасці, і калі што, Лукашенко гатовы да перамоваў з Зеленскім нават ва ўкраіне. Если он хочет о чем-то поговорить, посоветоваться или еще может что-то, пожалуйста, мы открыты для этого. В любой точке Украины и Беларуси я готов с ним встретиться и обсудить проблемы белорусско-украинских отношений. И может поговорить о перспективе. Почему-то с американцами, там, немцами, поляками у нас, литовцами и латышами есть о чем разговаривать, а с Украиной нет о чем. Таксама Лукашенко мяркуе, што крытыкаваць яго украінскія ўлады падштурхоўваюць еўрапейцы і што канчатковай мэтай Кіева з'яўляецца зрыў беларуска-амерыканскага дыялогу. Зачем нас шантажировать и осуществлять эскалацию в белорусском направлении президенту Украины? Ну зачем? Во-первых, подталкивают европейцы. Они видят, что мы с американцами ведем определенный диалог. Им это не всем нравится. Поэтому вот так вот пытаются подтолкнуть Зеленского. Ведь Зеленский молчал. Ему задают вопрос: а что ты молчишь? Мы тут за тебя впереди в штурмовых отрядах, а ты молчишь. Ну, Володе Зеленскому пришлось что-то говорить. У Киеве на гэтыя заявы ўжо адрэагавалі. Владзімір Зеленскі, які учора знаходзіўся ў горадзе Славуціч на мяжы з Беларусю, у сваю чаргу зноў нагадаў, што ў дзеянняў Лукашэнкі абавязкова будуць наступствы. А дарадца Зеленскага Дмітрый Літвін заявіў, што словы кіраўніка Беларусі з 2022 года нічога не вартыя. Цытата: «Мы сочым за яго дзеяннямі. Лукашенко мае звычку крыху тупавата прыдумляць постфактум, адкуль на яго рыхтаваўся напад. Пра што тут казаць?» Канец цытаты. Акрамя таго, міністр замежных спраў Украіны Андрэй Сібіга анансаваў хуткі візіт Святланы Ціханаўскай у Кіеў. Па яго словах, для украінскіх уладаў важна, каб Беларусь не ператварылася ў бяспраўную правінцыю Расіі, таму там падтрымліваюць сувязі з беларускім народам і прадстаўнікамі дэмакратычных сіл. Арыштавалі вядомага спевака Алексея Хлястова. Пасля падзей 2020 года адной з галоўных зорак беларускай эстрады забаранілі выступаць з канцэртамі і працаваць у шоу-бізнесе. Каб хоць неяк зарабляць, Хлястоў сышоў у таксісты і доўга ў гэтым не мог прызнацца. Але калі пра новую прафесію спевака нарэшце стала вядома, у яго пачалася другая хваля папулярнасці. Напрыклад, нядаўна на Ютубе выйшла вялікае інтэрв'ю Хлястова, у якім ён шчыра расказаў аб прафесійнай забароне, якая прымусіла яго шукаць новую працу. І гэтае відэа сабрала больш за 100 000 праглядаў. Лукашэнкаўцы не змаглі з гэтым змірыцца, і учора Алексея Хлястова арыштавалі і кінулі на Акрэсціна. Спачатку пра гэта ў сацыяльных сетках паведаміла яго жонка, а пазней у профілі самога артыста з'явілася відэа, знятае на выпадак затрымання. У роліку Хлястоў расказаў, што яго двойчы выклікалі ў міліцыю. Спачатку гэта быў губазік, і там, па словах артыста, адбылася зусім незразумелая размова, падчас якой ён не змог нічога адказаць. Пасля яго запрашалі ў гарадское управленне міліцыі, але ж на гэтым нічога не скончылася. Меня пригласили на Партизанский проспект номер 6, это транспортная милиция или транспортная, ну я не знаю, транспортная служба, попросили приехать, но я предполагаю, что будет такая же история. То есть я туда приеду и дальше я буду либо задержан, либо приглашен для очередной беседы. У канцы Хлястоў просіць распаўсюдзіць відэа, каб яго заўважылі органы, здольныя абараніць яго як грамадзяніна Беларусі, які не здзяйсняў нічога супрацьзаконнага. У выніку ролік сапраўды заўважылі. Ананімны аккаунт, звязаны з сілавікамі, напісаў у каментарыях пад допісам Хлястова, што той нібыта неаднаразова парушаў правілы дарожнага руху, праз што яго выклікалі ў ДАІ. Але ўсе позвы спявак, як сцвярджаецца, праігнараваў, кажучы, што ён знаходзіцца не ў Мінску. У выніку яго затрымалі за непадпарадкаванне. Сілавікі абяцаюць, што Хлястоў будзе дома пасля адбыцця пакарання.
Амерыканцы афіцыйна папрасілі 3 краіны зняць санкцыі з беларускага калія. Спецпрадстаўнік прэзідэнта Злучаных Штатаў Джон Коул накіраваў лісты ўладам Літвы, Польшчы і Украіны. І як піша Радыё Свабода, у дакуменце гаворыцца пра тое, што пасля зняцця санкцый супраць Беларусь калію амерыканскія кампаніі зацікавіліся набыццём яго прадукцыі. Але для гэтага патрэбны транзіт праз краіны Еўрасаюзу альбо праз Украіну. Таму Коул чакае магчымасці абмеркаваць з кіраўніцтвам гэтых краін магчымасць арганізацыі маршрутаў. Злучаныя Штаты цяпер фактычна прасоўваюць зняцце Еўрасаюзам санкцыі з беларускага калію ці забароны на яго транзіт пад соусам таго, што гэта пазбавіць Расію магчымасці прадаваць уласныя угнаенні ці зарабляць на транзіце. Нядаўна міністр замежных спраў Літвы Кястутіс Будрыс прызнаў, што Злучаныя Штаты ціснуць, каб балтыйская краіна зноў дазволіла адгружаць беларускі калій праз порт у Клайпедзе. У Міністэрстве замежных спраў Украіны ў сваю чаргу пацвердзілі атрыманне ліста Джона Коула, але якім быў ці будзе адказ Кіева, пакуль невядома. У Беларусі адбылася чарговая масавая аблава сілавікоў. Праваабаронцы вясны заявілі, што ім вядома як мінімум пра 10 ператрусаў, якія прайшлі ў кватэрах актывістаў, якія з'ехалі з краіны. Новая хваля рэпрэсій, звязаная з удзелам людзей у акцыях да Дня волі, якія прайшлі ў Вільні і Варшаве. Перад імі лукашэнкаўцы пагражалі крымінальнымі справамі і канфіскацыяй маёмасці. Вядома, што сілавікі прыйшлі ў мінскае жытло былога палітвязню Владзіміра Лапковіча. Праваабаронца напісаў у сацыяльных сетках, што на яго ўжо пасля вызвалення завялі новую крымінальную справу, але ў чым яго абвінавачваюць, невядома. Напярэдадні чарговага прыезду Джона Коула Лукашенка зноў гуляецца з агнём. Яго амерыканскі сябар намякаў, што непрымальна разам з вызваленнем палітвязняў набіраць новых закладнікаў і працягваць палітычныя рэпрэсіі. Але канвеер не проста запушчаны, ён нават не збіраецца спыняцца. Уладальнікаў прыватных участкаў будуць караць не толькі за непакошаную траву. Летась шуму нарабіла пастанова ўрада, якая змяніла правілы ўтрымання прыватных участкаў. Чыноўнікі ўзброіліся лінейкамі ды рулеткамі і пачалі вымяраць вышыню травы. За непакошаны газон вышэйшы за 20 сантыметраў можна было атрымаць штраф у памеры 1050 рублёў. Але гэтага лукашэнкаўцам паказалася мала. І з другой паловы чэрвеня дачнікам давядзецца сачыць не толькі за травой, але і за тым, каб на участках не раслі баршчэўнік сасноўскага ды залатарнік канадскі. Апошні многія лічаць бяскрыўднай жоўтай кветкай, але эколагі называюць яго адным з самых агрэсіўных інвазійных відаў. Так, адзін куст за сезон дае агромістую колькасць насення са 100% усходнасцю. Расліна выцясняе мясцовую флору, пагаршае глебу і выдзяляе рэчывы, якія прыгнятаюць рост іншых раслін. Пры гэтым залатарнік не ядуць жывёлы, ён амаль не хварэе і актыўна захоплівае тэрыторыі. Цяпер у кодэкс аб адміністрацыйных правапарушэннях уводзіцца артыкул за нездзяйсненне работ па рэгуляванні распаўсюджвання і колькасці асобных відаў раслін. І калі на прыватнай тэрыторыі знойдуць небяспечныя расліны, то за гэта будуць выпісваць штраф да 450 рублёў. Абноўленая рэдакцыя адміністрацыйнага кодэксу набудзе моц 19 чэрвеня. У Полацку паставілі помнік загінулым лётчыкам Нечыпарчыку і Куканенку, але замест сучаснага самалёта выкарысталі аэраплан сталінскіх часоў. На гэтым тыдні споўнілася 5 гадоў з моманту авіякатастрофы ў Баранавічах, якая унесла жыцці маладых лётчыкаў Андрэя Нечыпарчыка і Мікіты Куканенкі. У Полацку на сцяне дома, у якім вырас Куканенка, намалявалі вялікі мурал з яго выявай. А ў полацкай кадэцкай вучэльні, якую скончыў герой Беларусі, адкрылі помнік, прысвечаны яго подзвігу. Але выбар сродкаў для гэтага ушанавання выклікае здзіўленне. На пастамент паставілі Міг-15. Першы масавы савецкі знішчальнік распрацаваны яшчэ пры Сталіне ў канцы 40-х, а Куканенка з Нечыпарчыкам загінулі на сучасным вучэбна-баявым самалёце Як-130, які прынялі на ўзбраенне толькі ў 2015-м. Нягледзячы на тэхналагічную прорву, пры дапамозе спісанага металалому лукашэнкаўцы вырашылі ўвекавечыць трагедыю. І каб стварыць ілюзію сувязі з ёй, на борце старога Міга намалявалі лічбу 116. Гэта нумар авіябазы, у якой служылі загінулыя лётчыкі. Але самалётам недарэчнасць манументу не абмежавалася. Яго усталявалі ўсяго за 100 метраў ад Сафійскага сабора, а пастамент зрабілі не з натуральнага каменю, а з таннай шэрай пліткі. Таксама звяртае ўвагу і суседняя стэла ў гонар загінулага Мікіты Куканенкі. Значная частка тэксту на ёй прысвечаная не столькі яго подзвігу, колькі таму, што званне Героя Беларусі было прысвоена яму указам Лукашэнкі.
кіраўніцтве вялікага тэатра Беларусі з'явіўся яшчэ адзін міліцыянер. Выданне «Зеркало» заўважыла, што намеснікам генеральнага дырэктара вядомай культурнай установы быў прызначаны Дмітрый Кісель. Ён адказвае за ідэалогію і сацыяльную працу. У 2014 годзе чалавек з такім іменем і прозвішчам фігураваў у СМІ як падпалкоўнік міліцыі і начальнік Цэнтра культурна-выхаваўчай працы Міністэрства ўнутраных спраў. Гэта ўжо другі сілавік у кіраўніцтве тэатра оперы і балету. Яшчэ адным намеснікам гендырэктара там працуе таксама падпалкоўнік міліцыі Вадзім Мартысевіч. Летась ён спрабаваў арганізаваць гастролі балетнай трупы ў акупаваным Крыме, але дзякуючы публічнаму розгаласу паездка сарвалася. Тым не менш, Мартысевіч захаваў сваю пасаду, а цяпер да яго дадалі і яшчэ аднаго былога сілавіка. Паляк з вялікай сумай грошай спрабаваў уцячы ў Беларусь. Служба аховы дзяржаўнай мяжы Літвы паведаміла пра арышт незвычайнага мігранта ў раёне Дроскінінкая. І калі большасць з тых, каго затрымліваюць, спрабуюць уцячы з Беларусі ў Еўропу, то на гэты раз усё было наадварот. 44-гадовы грамадзянін Польшчы пры дапамозе самаробнай лесвіцы збіраўся пералезці праз загароджу на мяжы. Пры гэтым у мужчыны была вялікая сума ў злотых і далярах, амаль 60 000 еўра ў эквіваленце, а таксама ровар, заплечнік, спальны мяшок, малаток, нож ды цвікі. Памежнікам, якія заўважылі дзіўнага турыста, ён пацвердзіў, што збіраўся трапіць у Беларусь, але матывы не раскрываюцца. Цяпер літоўцы расследуюць спробу незаконнага перасячэння мяжы і кантрабанды грошай. Паляк рашэннем суда арыштаваны на месяц. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.